ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Сёння ў асаблівы дзень урачыстасці Найсвяцейшага сакрамента Божага цела. Хочам праслаўляць Бога ў Найсвяцейшым сакраменце, дзякаваць Яму, праслаўляць Яго. Пане Езу Хрысте, Ты з любові дан людзей днём і ноччу знаходзішся ў гэтым Найсвяцейшым сакраменце, поўны міласэрнасці і любові. Чакаеш, запрашаеш і прымаеш усіх, хто прыходзіць Цябе наведаць. Веру, што Ты прысутнічаеш у сакраменце алтара, схіляючыся перад Табою ў сваёй нікчэмнасці, я дзякую за ўсе ласкі, якімі Ты мяне адарыў, асабліва за тое, што Ты сябе самога даў у гэтым сакраменце, што сваю Найсвяцейшую Маці Ты ўчыніў маёй апякункаю і што мяне заахвоціў наведаць Цябе ў гэтай святыні. О мой Езу, люблю Цябе ўсім сэрцам, шкадую, што бязмежную дабрыню Тваю так часта засмучаў. Пастанаўляю з дапамогаю Тваёй ласкі ўжо больш не абражаць Цябе, а цяпер, хоць нічога і не маю, цалкам аддаюся Табе і поўнасцю выракаюся сваёй волі, пачуццяў і жаданняў. З гэтага моманту распараджайся мною і тым, што маё, як Табе, Пане, падабаецца. Прашу толькі і прагну Тваёй святой любові і Тваёй ласкі, каб вытрымаць у добрым і заўсёды выконваць Тваю волю. Даручаю Табе душы, якія церпяць у чыстцы, перадусім тыя, што асабліва пабожна ўшаноўвалі Найсвяцейшы сакрамент і Найсвяцейшую Панну Марыю. Даручаю Табе таксама ўсіх грэшнікаў. Мой любы збаўца, далучы ўсе мае пачуцці да пачуццяў Твайго літасцівага сэрца. Ахвярую іх Айцу Твайму спрадвечнаму, просячы Яго ў імя Тваё, каб з любові да Цябе прыняў мае просьбы і выслухаў. Амен. Памолімся літанне да Найсвяцейшага сакраменту. Кірые елейсон, Хрысте елейсон, Кірые елейсон. Хрысте, пачуй нас. Ойче з неба Божа, Змилуйся, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святы Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца Адзіны Божа, змилуйся над нами, Божа, укрыты ў Найсвяцейшым сакраменце, змилуйся над нами, спрадвечнае Слова Айца, якое сталася целам і пасялілася між намі, змілуйся над намі. Езу Хрыст, Езу прысутны ў Найсвяцейшым сакраменце, як Бог і чалавек, змілуйся над намі. Няспынная ахвяра новага запавету, змілуйся над намі. Хлеб жывы, які сышоў з неба, змілуйся над намі. Хлеб, які стаўся целам, моцаю ўсюды прысутнага слова, змілуйся над намі. Спажытак выбраных, змілуйся над намі. Гасціна анёльская, змилуйся над нами, успамін мукі Езуса Хрыста, змілуйся над намі. Доказ Божай любові да нас, змілуйся над намі. Таямніца веры, змілуйся над намі. Суд неспасцігальны, змілуйся над намі. Запавет любові і супакою, змілуйся над намі. Крыніца усялякіх ласкаў, змілуйся над намі. Задатак хвалебнага ўваскрасення, змилуйся над нами, умацаванне на шляху вечнасці, змілуйся над намі. Прытулак грэшнікаў, змілуйся над намі. Успамога тых, хто слабы і падае, змілуйся над намі. Лекар хворых, змілуйся над намі. Суцяшэнне смуткуючых, змілуйся над намі. Божы вязень на нашых алтарах, змілуйся над намі. Будь да нас літасцівы, даруй нам, Пане. Будь да нас літасцівы, выслухай нас, Пане. Ад нягоднага прыняцця цела і крыві Тваёй захавай нас, Пане. Ад усялякай пыхі захавай нас, Пане. Ад усялякай небяспекі для душы захавай нас, Пане. Ад недахопу любові да іншага чалавека захавай нас, Пане.
ад кожнага грэху. Захавай нас, Пане, праз найсвяцейшае ўцелаўленне Тваё. Выбаў нас, Пане, праз балесную муку і смерць Тваю. Выбаў нас, Пане, праз прагненне спажыць пасхальнае ягня са сваімі вучнямі. Выбаў нас, Пане, праз бясконцую любоў, якую Ты праявіў да нас ва ўстанаўленні найсвяцейшага сакраменту. Выбаў нас, Пане, праз надаражэйшую кроў Тваю, якую Ты пакінуў нам у сакраменце алтара. Выбаў нас, Пане, праз найглыбейшую пакору, якую Ты праявіў, калі абмываў ногі апосталам падчас апошняй вячэры. Выбаў нас, Пане, праз 5 ранаў найсвяцейшага цела Твайго. Выбаў нас, Пане, мы грэшныя, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Глыбокую пашану і набажэнства да Твайго найсвяцейшага сакраменту заўсёды падтрымліваць і павялічваць у нас май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз гэты хлеб анёлаў усялякае зло у нас знішчыць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. У Тваёй святой ласцы захавай нас. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Захавай нас ад усялякіх варожых пастак, вызваліць нас май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Праз гэтую таямніцу любові яшчэ больш дасканала з'яднаць нас паміж сабою май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Насыціць нас гэтым нябесным спашыткам у гадзіну смерці май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Сыне Божы, крыніца дабрыні і міласэрнасці, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу Хрысте, прысутны на нашых алтарах у постаці хлеба, умацоўвай нас сваім целам і крывёю. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Боже, наш Ойча, у першы чацвер месяца мы сабраліся разам, каб падзякаваць Табе за тое, што ў сваім Сыне Ты з'яўляешся даўцам святарства, кансакраванага жыцця і кожнага паклікання. А даруючы Езуса, найвышэйшага святара, мы хочам маліцца за святароў нашай парафіі, архідыяцэзіі, нашай айчыны і ўсіх святароў ва ўсім свеце. Кожнае пакліканне – гэта дар Пана Бога. Сёння свету патрэбны знакі Яго прысутнасці. Сёння таксама мы молімся, просячы аб святарскіх, законных і місійных пакліканнях. Няхай наша малітва будзе выразам шчырага клопату за свет, якому сёння асабліва патрэбны верныя Богу і святыя святары. Пане і Боже наш, валадар неба і зямлі, дзякуем Табе за дар святарства і Еўхарыстыі, за ўсе святарскія пакліканні, за кожную святую імшу, якая цэлебруецца ў нашых касцёлах, за абвешчанае святарамі Божае Слова і атрыманне Тваёй міласэрнасці ў святых сакраментах. Пане, праслаўляем імя Тваё святое, нізка схіляемся перад абліччам Тваім, каб прабываць у прысутнасці Тваёй. Праслаўляем Цябе за Твою бязбежную любоў да кожнага чалавека. Ты так полюбіў нас, што не толькі пажадаў застацца Богам з намі, не толькі аддаў за нас сваё жыццё на дрэве крыжа, але і пакінуў нам сябе ў постаці хлеба. Верым, што Ты заўсёды прысутны ў гэтай белай гостыі. Пане Езу, стаім перад Табою, усведамляючы,
сваю абмежаванасць і грэшнасць. Аднак вера ў тое, што Ты, Бог магутны і блізкі, напаўняе нас радасцю сустрэчы з Табою. Пане і Божа наш, валадар неба і зямлі, найвышэйшы святар, Ты даверыў святарам найсвяцейшы сакрамент і скарб свайго стварэння. Пашлі свайму народу святых святароў, каб яны былі для яго опораю ў цяжкасцях і братамі ў патрэбе. Учыні, каб святарскія сэрцы, думкі і рукі заставаліся чыстымі, пакорнымі і заўсёды гатовымі да служэння. Няхай яны будуць адбіткам Твайго святога аблічча. Няхай застануцца вернымі Табе, Твайму касцёлу і свайму пакліканню да апошняга моманту свайго жыцця. Амэн. Будзем прастаўляць найвышэйшае сэрца найвышэйшага святара словамі: «Будь праслаўлёны Езу Хрысте, найвышэйшы святар». Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які праз святара адпускаеш нам грахі і яднаеш нам зайцом. Будь праслаўлёны Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які асвячаеш нас і ўмацоўваеш веру сваім словам, абвешчаным святарамі. Будь прославлены, Езу Христе, Найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, асабліва за Еўхарыстыю, бо Тваё цела, узнятае на крыжы, гэта той самы хлеб, які Ты благаслаўляеш, ламаеш і даеш сваім вучням у памятную ноч Пасхі, кажучы: «Бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Будь праслаўлёны Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, бо праз паслугу святароў Ты даеш нам сябе цалкам. Праслаўлёны Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Пане Езу, кленчым перад Табою, прысутным пад постаццю хлеба, які ў руках святара падчас святой імшы стаў Тваім целам. Ці можа здзейсніцца пераўтварэнне хлеба ў Тваё цела і віна ў Тваю кроў без прысутнасці і паслугі святара? Ці можа адбыцца цуд гэтай перамены без Тваіх словаў, сказаных святаром? Не, гэта немагчыма. Як жа цудоўна і проста гаварыў святы Ян Віяней пра святара. О, які ж вялікі святар! Калі б ён зразумеў гэтую сутнасць святарства да канца, то памёр бы. Сам Бог яму паслухмяны. Ён гаворыць два словы, і на яго голас наш Пан сыходзіць з неба і змяшчаецца ў малой гостыі. Пане, Ты даў нам святароў, як распарадчыкаў сакраментаў, абвяшчальнікаў Божага Слова і праваднікоў на шляхах нашага жыцця. Дзякуючы іх паслузе, Ты прысутнічаеш на алтарах свету і застаешся ўкрытым у табернакулюме. Яны таксама з'яўляюцца знакамі Тваёй прысутнасці. Ты ўчыніў іх слугамі святых абрадаў і заданняў. Твая любоў дае нам усё, каб мы былі святымі і на гэтым шляху не стамляліся. Гэта з рук святароў Хрыстус у паўнаце свайго боства і чалавечнасці у постаці крохкай гостыі яднаецца з паўнатою нашай чалавечнасці, бо мы прымаем Яго ў святой камуніі. Нам патрэбны святары, і Ты нам даеш іх. Без іх не здзяйснялася б Твая ахвяра на алтары, не абвяшчалася б Божае Слова, не ўдзяляліся б сакраменты. Праслаўлёны Езу Хрысте, найвышэйшы святар. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым
нас у спокусу, але збав нас нас от от злого. злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому, як була спрад веку, теперь и заущоды, и навеки вечные. Амин. Прими, о Єсу, нашу удячність за усі ласки, особливо за гэты бесценный дар Твоей любови, за то, что установил Найсвятейший сакрамент и сакрамент посвячения. Дякуем Тебе, Єсу Христе, Найвысшейший святар, за то, что больше за 20 веков охвяруешься штоденно на кожном алтари праз послухи Твоих святаров. Дякуем Тебе, Єсу Христе, Найвысшейший святар, за то, что присутничаешь неспинно у кожном костеле во всем свете. Дякуем Тебе, Єсу Христе, Найвысшейший святар, за то, что покликал святаров до своего вечерника, яким з'является Твой святый костел, и дозволяешь им здійснять Твою святую уладу для служения Божьему народу. Дякуем Тебе, Єсу Христе, Найвысшейший святар, за то, что примаешь наше поклонение, выслуховываешь наши просьбы и благословляешь Твой народ. Дякуем Тебе, Єсу Христе, Найвысшейший святар. Єсу, укритий у Найсвятейшем сакраменті, падчас апошняй вечери з Тобою были тыя, кого Ты сам покликал. Менавіта тады Ты установил не толькі сакрамент Эўхарыстыі, але таксама і сакрамент посвячення. Гэтыя два сакраменты тесно звязаны паміж сабою, бо не было б Эўхарыстыі без святароў і святароў без Эўхарыстыі. Пане Єсу, праз Твою бясконцую любоў Ты дазваляеш нам кожны дзень прымаць Цябе, жывога ў сваё сэрца. Святары – гэта пасрэднікі, дзякуючы якім гэта магчыма ажыццявіць. Божа, Ты клічаш здольных, але і робіш здольнымі пакліканых. Дякуем Табе, Єсу Христе, Найвысшейший святар. У гэты першы чацвер месяца дзякуем Табе за кожнага святара, які адказаў на Твоё запрашэнне. Дякуем Табе, Пане Єзу, што яны сталі для нас праваднікамі ў гэтай зямной вандроўцы, што іхнімі рукамі удзяляюцца святыя сакраменты, без якіх мы не змаглі б з Табою яднацца. Дякуем Табе, Єзу Христе, Найвысшейший святар. Дякуем Табе, Пане Єзу, што Ты дазволіў святарам быць сведкамі Тваёй любові, каб сваім жыццём яны давалі прыклад поўнага даверу Табе. Дякуем Табе, Єсу Христе, Найвысшейший святар. Дякуем Табе, міласэрны Пане, за ўсіх святароў, законнікаў і законніц, якія праз розныя місіі служаць Табе. Вазьмі іх пад сваю апеку, каб яны вытрывалі ў гэтым нялёгкім, але вельмі прыхожым і патрэбным служэнні. Дякуем Табе, Єсу Христе, Найвысшейший святар. Пане Єзу, Ты выбраў сваіх святароў з нас і выбраў іх, каб абвяшчаць Твоё слово і дзейнічаць ад Твайго імя. За такі вялікі дар для Твайго касцёла прымі, прашу, хвалу і падзяку. Напоўні іх агнём Тваёй любові, каб іх святарства выяўляла Твою прысутнасць у касцёле. Дякуем Табе, Панзу Христе, Найвысшейший святар. Ойче наш, который ёсць у небе, святися імя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия,
Молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Амин. Езу Христе, костел святы, это Твоя Божия справа. Учини, каб паводле Твоей воли быў ён адзін і святы, каталіцкі, апостольскі і цалкам скіраваны да той дасканаласці, да якой Ты яго паклікаў. Дай касцёлу пастаянную жыццяздольнасць і чуйную увагу да знакаў часу, каб ён умеў усё спазнаць і ўсё добрае захаваць у кожным часе і ва ўсіх абставінах. Учини, каб сярод хрысціянаў любоў была галоўным прынцыпам, міласэрнасць асабліваю рысаю, справядлівасць хлебам штодзённым, мужнасць у справах вернасцю, малітва адпачынкам, радасць узнагародаю. Просім Цябе, каб Тваё валадарства праўды і жыцця, святла і ласкі, справядлівасці, любові і спакою пашыралася і умацоўвалася з кожным днём. Амен. Ойче наш, который ёсць у небе, святых Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам, і адпусці ім правіны нашыя, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Всемагутны Боже, Ты установіў святого Айца Льва XIV бачною галавою святого касцёла. Атуляй заўсёды настаўніка святого Петра сваю ласкаю і благослаўленнем. Адары яго ласкай доўгага жыцця, добрага здароўя, суцешу цярпеннях і ўчыні, каб яго апостольская праца прынесла як мага больш плён для ўсяго хрысціянства. Змілуйся, Боже, над ім, праз заступніцы Найсвяцейшай Панны Марыі ўсіх святых, а таксама дазволь, Ойче Нябесны, каб ён усіх нас давёў да жыцця вечнага. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласки, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Пане Иису Христе, пастырь Костела, потрымай своим благословлением нашего арцыбіскупа Юзефа Станеўскага, учини, каб ён быў сапраўдным айцом да сацыяльнай сям'і и прикладом апостольской отданности. Удзялі ему духа мудрости для плённага абвяшчэння Твоего слова и кіравання архідыяцэзіі, які з Айцом и Духом Святым жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Хвала Айцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, цяпер и заўсёды, и на веки вечные. Амен. Молитва за біскупаў Юрия Касабуцкага, Александра Яшевскага, Антония Демьянка, Олега Буткевич, Владимир Гуляй, Андрей Зноска. Збаўца свету, Езу Христа, які разаслаў па зямлі святых апостолаў, каб яны абвяшчалі Твоё вучэнне, благослови их наступников, біскупаў, дай им силы для вытрымки ў цярпеннях и переодолевания тяжкостей. Благослови их апостольскую працу, каб яна была плённой. Учини, Боже, каб овечки, якіх яны сцерагуць, были верными Табе и ніколі не адышлі ад Цябе. Найсвятейшая Панна Мария и все святые, просите доброго Бога о благословении и опеце для наших бискупов. Амен. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Амен. О Єзу, Божий пастир, який покликав апостолів, каб зробити їх рибаками душаў. Ти покликав за собою так само нашого пробарша, ксяндза Ігора. Учини його своїм рупливим послідовником слугою.
Учині так само, каб ён падзяляў твоє жаданне паўсюднага адкуплення, дзеля якого ты аднаўляеш на алтарах сваю ахвяру. О, Пане, ты жывеш вечна, каб заступацца за свой народ. Адкрый перад ім гарызонты святла, праўды і любові, каб ён стаў соллю зямлі і святлом свету. Адары яго тваю эмоцыю і дапамажы яму захаваць вернасць Богу і плённа працаваць дзеля яго хвалы. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Молимся за духовенство, якое отуляє своей молитвой апостольский рук Маргаритка нашей парафии, біскупа ксяндза Антонія, ксяндза Ігора, ксяндза Кирила, ксяндза Дмитрия, ксяндза Юзефа, ксяндза Валерия, ксяндза Виталия, ксяндза Адама, ксяндза Сергея, ксяндза Ришарда, айца Александра, сестру Марию. Пане Езу Христе, Ты дзеля добра людей установил бачный костел с пастырами, якія імі кіруюць, з прэзбітарамі і дыяканамі, якія цэлебруюць святыя сакраманты і абвяшчаюць Божае Слово, а таксама з законнікамі, якія на працягу свайго ахвярнага жыцця выпрошваюць ласкі для ўсяго свету. Благаславі нашых біскупаў, прэзбітараў, дыяканаў і законнікаў, каб іх разважлівыя ўчынкі, святло іх навучання і агонь іх любові здабылі для Цябе ўсе душы, што могуць знайсці збаўленне толькі ў Тваім імені, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амин. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрад веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Усімагутны вечны Божа, Ты паклікаў работнікаў для свайго вінаградніка і заўсёды клапоцішся пра іх. Ты асабліва дбаеш пра сваіх выбраных слугаў на кожным этапе іх жыцця, каб суправаджаць да хвалы вечнай. Пане Езу Христе, дзякуючы арцыбіскупу эмерыту Тадеушу Кандрусевічу, Александру Кашкевічу за прыклад апостольскай руплівасці і за айцоўскую апеку дыяцэзіянальнай сям'і. Просім Цябе заўсёды, падтрымлівай іх сваім благаслаўленнем. Дай ім неабходную моц духа для пераадолення магчымых цяжкасцяў і выпрабаванняў, звязаных з пажылым узростам ці хваробаю. Просім таксама дароў Духа Святога для далейшага плённага абвяшчэння Твайго Слова. Бо ў служэнні Евангелію ўзрост не мае значэння. Няхай і надалей яны дзеляцца з намі мудрасцю, а сваім сведчаннем умацоўваюць нашу веру і дапамагаюць ісці шляхам любові і еднасці, паказваючы кожнаму надзею на будучае воскресенне. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, святися імя Твое. Приди, владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Молитва за померлых святароў. Боже, Ты покликал святароў до своей службы и учинил их пастырами наших душ. Покорно доручаем Табе усіх померлых святароў, якія вялі нас да Цябе, цэлебруючы святыя сакраманты и абвяшчаючы Божие Слово. Молимся о Божьей милосердности для померлых, папу эмерыта Бенедикта XVI, папу Франтишка, кардинала Казимира Свёнтка, монахаў, айцоў дамініканаў, якія ад пачатку існавання каталіцкага касцёла ў столбцах служылі на гэтых землях дзеля нашага збаўлення. Дэцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафіі з 1833 года до 1868 года, а затым у адроджанай парафіі з 1920 года.
святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі ў навейшыя часы і зышлі з гэтага свету, біскупа Казіміра Великасельца, ксяндза Петра Пупіна, ксяндза Люцыяна Хмелёўца, ксяндза Ярослава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росіка, ксяндза Гжегожа Каласоўскага і ўсіх памерлых святароў, якіх мы спаткалі на сваім шляху. Выслухай нашы малітвы і дай ім вечнае шчасце ў небе разам з усімі святымі. Просім аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, каралевы апосталаў. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі, і благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный отпочинок дай им, Пане. Молитва за миссионеров. Пане, Ты сказал, идите по всем свете и обвящайте Евангелие всякому створению. Молимся за тых, кто покинул свой дом, сям'ю, сяброў и пошел у свет, каб говорить и сведчить про Тебе. Дай им, Пане, великую веру и такую любовь, каб люди бачили у іх Твою присутность, каб яны охотно зносили тяжкости кожного місійного дня. Будь для іх адпачынкам у стоме, надзеяй у роспачы, абаронай перад памылкамі і ратункам ад падзенняў. Кіруй імі, Пане. Узмацняй і асвячай святлом Духа Святога ва всякай дзейнасці на карысць Твайго валадарства. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер, заўсёды. Вечная. Амин. Молитва за літургічную службу алтара. Пане Езу, паглядзі міласэрна на тых, каго Ты паклікаў выконваць розныя абавязкі пры Тваім алтары. Адорвай іх шчодрасцю дароў, неабходных для годнага служэння ў святыні Тваёй. Дай ім ласку жывой веры і любові, каб думкі іх былі засяроджаныя на даручанай ім місіі, а сэрца іх было аддадзена Табе. Учыні, каб яны імкнуліся да еднасці з Табой у слове Евангелія, у Еўхарыстыі і ў бліжніх. Падтрымлівай іх сваімі ласкамі, каб рупліва служачы Богу і людзям пры алтары Тваім, яны развівалі сваё жыццё ў Богу і ішлі шляхам збаўлення. Просім, каб яны былі сумленнымі людзьмі, руплівымі ў вучобе і працы, высакароднымі ў паводзінах і вернымі паслядоўнікамі Хрыста паводле дэвіза міністрантаў. Валадар намі Хрысте, заўсёды і ўсюды. Амен. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, Приди, владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Молитва об святарских и законных покликаниях. Пане Езу, спрадвечный святар нового заповету, запали сердце молодых людей полымем Твоей любови. Учини, каб яны цалкам Табе адданыя присвятили себе евангельскому служенню у свете, якому так патрэбна навяртанне. Няхай іх руплівасць прывядзе ўсіх да Твайго любячага сэрца. Укладзі сваё слово ў іх вусны і сваю любоў у іх сэрцы, каб яны неслі добрую навіну убогім і аздараўленне тым, хто страціў надзею. Захавай іх, Пане, ад усялякага зла.
Няхай не поддаются спокусам этого свету, а охотно кируются Твоими заповедями, приносят благословленный плен веры, надеи и любови. Мария, наша Мати, опякунка святарских и законных покликанням, Ти верно слухаєш слово життя, довіраєм Твоєму матчиному серцю тих, хто прагне служить Твоєму Сину. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, славленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Молитва за семинаристов и их выкладчиков. Доручаем Тебе, Пане, наших семинаристов, просячи для их необходных даров Духа Святого. Дай им духовные и физичные силы, как подчас формации не умацовалися у своїм покликанні. Пане Єзу, у цей особливий час допоможи їм наповнитися Твоїм словом і ласкою, как будучні неверно служили Тобі. Подтримай так само їх вихователів і викладчиків, как вони, одорані ласкою мудрості і умілості, належним чином супроводжали семинаристов на шляху человечей, духовной, интеллектуальной и пастырской формации. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амин. Молитва об витривалости в покликанні. Милый збавца, Ты сказал своим учням, что без Твоей допомоги они не здолеют виконать своего покликання. Просим Тебе, ули у серце покликаних свою любов і моц, как своєю допомогою вони витривали при серці Твоїм до конца життя. Найсвятейшая Панна Марія, Ти по-материнську клопотишся про всіх покликаних, борони їх від небезпеки, яка може погрожати їх душі і тілу. Дай їм гарячу любов до Христа, как вони, приподобнившися до Твоего Сина, цалком ожитявили прагнення Його боского сердца. Аминь. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах не погорожай молением нашим, не интенциям, это не надо. Выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его единого, Пана нашего, який був зачатий от Духа Святого, народився з Деви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отклані, на третій день воскрес з померлих, узійшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутного, оттуль прийде судить живих і померлих. Духа Святого, святий Костюл католицький, єдність святих, прощение грехов, воскрешение тела, життя вечное. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Буденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Амин. А в умацовании у нас живой веры, надеи и любови. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Марія, Мати Божия, молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, от веку, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амінь. О Марія, без граху першородного зачатая, за нас гріх Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тим, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Таємниця першая святла крост Пана Иисуса в Иордане. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Что дневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Марія, Мати Божия, молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Мати Божия, молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Мати Божия, молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Мати Божия, молися за нас грішних, тепер і у хвилину смерті нашої. Амінь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була з веку, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амінь. О Марія, без граху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші,
Таємниця святла другая. Єсус объявляя себе на веселье у Кане Галилейской. «Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле». Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливой теперь и завсюду, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, Молись за нас, кто у Тебе брату шукает. о мой Езу, Заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Обвящение володарства Божьего и заклик до навертания. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая, о мой Єзу, пробач нам грахи наші, Захавай нас от огню пекельного, провязи все души на небо, и допоможи особливо тим, кому найбольш потрібна Твоя милосердність. Таємниця святла 4. Перемянение Иисуса на горы Табор. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод улоння Твоєго, Єсус. Молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, і на веки вічні. О Марія, без граху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, Заховай нас от огню пекельных, проведи все души до неба, и да поможи особливо Ты, кому наибольше потребна Твоя милосердность. Таємниця 5 святла – установление Евхаристии. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. И отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус.
Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты помеж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородного зачатая, о мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, и да поможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах не погорджай молитвы наши, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная. Опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручи. Вітання до найсвятейшого серця Єзуса. Кирие елейсон. Христе, почуй нас. Ойче с неба Божия, Сыне Откупитель свету Божия, Духу Святый Божия, Святая Тройца один и Божия, сердце Иисуса, Сына Отца Спрадвечного, сердце Иисуса во улоне Девы Мати Духом Святым створенное, сердце Иисуса со Словом Божьим истотно з'єднаное, сердце Иисуса безмежной величи, сердце Иисуса святыня Бога, сердце Иисуса сяліба найвышейшего, сердце Иисуса доме Божий брама неба, сердце Иисуса полымнеючее вогнище милости, сердце Иисуса справедливости и любови скарбница, сердце Иисуса добрыни и любови полное, сердце Иисуса усих цнота в глубине бездонная, сердце Иисуса у всялякой хвалы наидостойнейшее, сердце Иисуса володар изъеднання усіх серцев, сердце Иисуса, у яким усе скарби мудрости и умелости,
Серця Єзуса, у яким уся повнота Божства. Серця Єзуса, уподобання Яйця Небесного. Серця Єзуса, з повноти якого ми усі отримали. Серця Єзуса, прага від вічних вишиняв. Серця Єзуса, терпливе і великої милосердності. Серця Єзуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається. Серця Єзуса, криниця життя і святості. Серця Єзуса, умилостивлення за грехи наші. Серця Єзуса, наповнене зневагами. Серця Єзуса, злочинствами нашими змучене. Серця Єзуса, послухмяне аж до смерті. Серця Єзуса, дідой пробитое. Серця Єзуса, криниця усілякого сутяшення. Серця Єзуса, життя і воскрешення наше. Серця Єзуса, супокой і поєднання наше. Серця Єзуса, живая ахвяра за грехи наші. Серця Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Серця Єзуса, надія тих, хто у Тебе помирає. Серця Єзуса, радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Єзу тихий і покорний серцем. Молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобой живе и володарить навеки вечные. О Єзу наимилейший, откупитель роду людского, глянь на тых, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтаря. Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися с Тобою. Многие з усім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Благодаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Как як найхудший, сеяний у батьковський дом. Будь володаром для тих, хто помилково ті праз незгоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри. Каб хутко настала одна учарня і один пастир. Одари костел Твой беспечную свободою, дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на усій землі, от краю до краю, один узносился голос. Хвала Божьему сердцу, праз якое пришло для нас спасение. Яму хвала. Таємницю сакраментну
Помолімся. Боже, Ти в найсвятейшем сакраменте покинув нам успомін свої муки і просим Тебе, допоможи нам так ушановувати святые таємниці Твоего тела і крові, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живеш і володариш на веки вечные. Будья прославленный, Иисус Христи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься Христе, зарази навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься Христе, зарази навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь прославленный, Иисус Спасца наш, як ягнё покорный в свой смиротный час. Славься Христе, зарази навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься Христе, зарази навек, Господи сокрытый, Бога человек. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пане з вами. И с Духом Твоим. Збираємося на святу імшу во урочистість найсвятейшого тіла і крові Христових. Дякуємо Богу за те, що застався з нами під видом хліба і вина. Падчас гэтай імши просим Божого благословення, дару Духа Святого, падчас здачі екзаменів для Антона. Доручаем доброму Богу померлых Сергея Закревского ў 30-й дзень пасля смерці і ўсіх памерлых сям'і Закревскіх, а таксама доручаем доброму Богу померлага Мар'яна, Еву, Ашмянскіх. А каб мы могли годна скласці найсвятейшую ахвяру, перапросим Бога за наши грахи. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я винни, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над нами Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами,
на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Мане Божа, благодару небесный, Божа, вычел всемогутный, Пани Сыне одинородный, Иисус Христе, Пани Божа, баранку Божий, Сыне Отця, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі мого молиться. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Амин. Читання книги Другозаконня. Моисей сказал народу: «Памятай весь шлях, яким вел тебе Пан, Бог твой, по пустыне гэтыя 40 годов, каб скорить тебе и выпробовать, и познать, что в сердце твоим, ці будешь заховывать заповеди, ці не. И он скорил тебе, мучил тебе голодом и кормил тебе манною, якой не ведал ты и не ведали продки твои, каб показать тебе, что не одним хлебом живе человек, але кожным словом, якое выходит з вуснаў Пана, живе человек. Не забывай Пана Бога твоего, які вывел тебе з земли египетской, з дому неволи, які был твоим проводыром у пустыне великой и страшной, где змей ядовитый и скорпион, и земля безводная. И он сдобыл для тебе воду со скалы кременевой, кормил тебе у пустыни манною, якой не ведали продки твои». Это Слово Божие. Хвали Иерусалим, Пана Бога. Хвали Иерусалим, Пана Бога. Хвали Иерусалим, Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо Он умацовывает засовы Твоих брамов, благословляет сирот Тебе, Сына Твоих. Хвали Иерусалим, Пана Бога. Он усталёвый мир на Твоих межах и насыщает Тебе отборною пшеницей. И Он посылает Слово Свое на землю, вельми хутко летить Его Слово. Хвали
нам вестил слово свое Якубу, постановы своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинив, яны не ведають присудов ягоних. Хвали Єрусалим, Пана Бога. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, келіх благословлення, які благословляем, ці не з'являецца удзелам у крыві Христа. Хлеб, які ламаем, ці ж не з'являецца удзелам у теле Христа. Адзін ёсць хлеб, одно тело, мы многія, бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. Гэта Слово Божие. Хита хлеба анёлов Божих стал посилкам подорожных, что им гнутся до небес. Хлеб
Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав юдеям: «Я хлеб живы, які зійшов з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна, а хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё – праўдзівы спажытак, а кроў моя – праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта слова Пана. Пастырскае слово арцыбіскупа Ёзефа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага на ўрачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Хрыста. Хто спажывае гэты хлеб, будзе жыць вечна. Спявай, зямля і неба, Езусу гасанна, утоенаму ў хлебе хвала, хвала, хвала. О збаўчая ахвяра, што ратункам стала, будь вечна праслаўляна, хвала, хвала, хвала. Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце, сёння ў каталіцкім касцёле адзначаецца ўрачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Хрыста. У гэты дзень вернікі па ўсім свеце публічна сведчаць пра сваю веру, ідучы ў працэсіі за найсвяцейшым сакраментам, укрытым у госты Езусам, нашым Панам і Збаўцам. З Езусам Христом, вызнаючы нашу веру, мы выходзім на вуліцы, каб выпрасіць благаслаўленне і спакой для свету, для краіны, для кожнага горада, для кожнай вёскі, для кожнага чалавека на нашай планеце. Любыя вернікі, касцёл падчас гэтай урачыстасці засяроджвае сваю увагу на найсвяцейшым сакраменце, разглядаючы Еўхарыстыю з 4 аспектаў. Па-першае, гэта ахвярная гасціна, на якой мы спажываем цела і кроў Хрыста, які з любові да нас прыносіць сябе ў ахвяру. Езус Христус прысутнічае ў Еўхарыстыі выключным і непараўнальным чынам, са сваім целам і сваёю крывёю, са сваёю душой і боскасцю. У Еўхарыстыі сакраментальна, гэта значыць у еўхарыстычных постацях хлеба і віна, прысутнічае ўвесь Христус, Бог і чалавек. Па-другое, гэтае свята сілкуе нашы душы ласкаю. Па-трэцяе, Еўхарыстыя – гэта задатак вечнага жыцця. Прымаючы Еўхарыстыю, мы фактычна ўжо жывём вечным жыццём. Акрамя таго, напоўненыя ласкай праз Еўхарыстыю, мы атрымліваем прадчуванне будучай хвалы. Па-чацвёртае, гэта таксама сакрамент еднасці касцёла, пілігрымуючага касцёла, нас, хто жыве на зямлі, церпячага касцёла, душ у чыстцы і трыумфуючага касцёла, святых у нябёсах. Святы Тамаш Аквінскі сабраў гэтыя рэаліі ў адной малітве. О святая гасціна, на якой мы спажываем Хрыста, на якой аднаўляем памяць пра яго мукі, напаўняем нашы душы ласкаю і атрымліваем задатак будучай хвалы. Усё ў працэсе скіравана на тое, каб засяродзіць нашу ўвагу на найсвяцейшым сакраменце і падкрэсліць, што ў ім прысутнічае наш Збаўца Езус Христус. Манстранцыя прызначана для таго, каб сканцэнтраваць наш позірк на гостыі, а балдахін павінен нагадваць нам пра каралеўскую годнасць Хрыста.
Кветкі, якія сыплюць першакамунійныя дзеці перад найсвяцейшым сакраментам, фератроны, харугвы, усе гэтыя элементы працэсіі нагадваюць нам пра каралеўскую, святарскую і прароцкую годнасць Хрыста. Яны дапамагаюць удзельнікам працэсіі глыбей успрымаць веліч і любоў Бога, які пакінуў сябе ў кавалку белай гостыі. Мае дарагія, свята Божага цела – гэта цудоўная магчымасць аднавіць нашу любоў да Хрыста, укрытага ў найсвяцейшым сакраменце. Гэта не проста пабожная маніфестацыя, а магчымасць умацаваць і аднавіць нашу сувязь з жывым Богам, які паслаў свайго Сына, каб мы маглі мець жыццё. На кожным кроку літургія нагадвае нам, што Бог любіць нас, што Ён паслаў свайго Сына, каб Езус збавіў нас, і паслаў Духа Святога, які нас ажыўляе і вядзе да паўнаты праўды. Адказам чалавека на гэтую любоў з'яўляецца Еўхарыстыя, у якой мы удзельнічаем і прымаем святую камунію. Умілаваныя, хочацца сёння звярнуцца асабліва да тых бацькоў, дзеткі якіх гэтай вясной упершыню прынялі Хрыста ў святой камуніі. Дарагія бацькі, давайце сваім дзеткам прыклад вернасці і даверу Бога. Вучыце іх годна ўдзельнічаць у імшы, таксама і падчас канікулаў. Прыводзьце прыклады маладых святых, якія, нягледзячы на малады ўзрост, былі гатовы аддаць сваё жыццё за Езуса. Нядаўна кананізаваны падлетак, святы Карла Акуціс, не стамляўся паўтараць: Еўхарыстыя – гэта аўтастрада да неба. Прыклады святасці сучасных маладых людзей Карла Акуціса, П'ера Фрасаці, слугі Божай сястры Клэр Крокет і многіх іншых паказваюць нам, што святасць магчымая і ў 21 стагоддзі нават у вельмі маладым узросце, што святасць вядзе да глыбокага шчасця. Любыя вернікі, у цэнтры працэсіі на сённяшнюю ўрачыстасць знаходзіцца манстранцыя пад балдахінам. Манстранцыя прыгожа аздоблена, яна змяшчае самога Хрыста ў постаці хлеба. Ён годны, каб для яго было зроблена самае найлепшае і прыгожае начынне. Але можна сказаць, што той, хто годна прымае святую камунію, той з'яўляецца своеасаблівай Божай манстранцыяй. Бо мы былі створаны па вобразу Божаму. Мы носім яго вобраз у сабе. У сакраменце хросту, як піша святы Павел, мы апрануліся ў Хрыста, мы прынялі яго ў пэўным сэнсе як адзенне. А ў святой камуніі мы спажываем яго цела пад постаццю хлеба. Мы адкрываем сваё сэрца, каб Езус пасяліўся ў ім. Менавіта тут найлепш відаць, што гэта мы, хрысціяне, самі з'яўляемся сапраўднай Божай манстранцыяй. Урачыстасць Божага цела – добрая магчымасць усвядоміць гэта. І таму ад нас залежыць, ці праз нас, хрысціянаў, Хрыстус бачны для гэтага свету, ці наадварот, з-за нашых учынкаў і няправеднасці мы робім яго нябачным. І сёння наш позірк на манстранцыю, узіранне ў Божае цела можа стаць для нас імпульсам зазірнуць таксама ўнутр нашай душы, у саміх сябе. Папа Леў XIV звяртае ўвагу, што Хрыстус – гэта Божы адказ на голад чалавека, бо яго цела – гэта хлеб вечнага жыцця. Калі мы сілкуемся Езусам, жывым і сапраўдным хлебам, мы жывем для яго. Еўхарыстыя – гэта сапраўдная, рэальная і істотная прысутнасць збаўцы, які перамяняе хлеб у сябе самога, каб перамяніць нас у сябе. Жывое і жыццядайнае корпус доміні робіць нас, гэта значыць сам касцёл, целам Пана. Дарагія браты і сёстры, святы Ігнацый з Антыёхіі хрысціянамі назваў тых, хто жыве паводле Еўхарыстыі. Вельмі трапнае азначэнне. Хрысціянін – гэта той, хто жыве паводле Еўхарыстыі. Заклікаю вас, вернікаў 21 стагоддзя, асабліва нашу любую моладзь, нашу будучыню, старайцеся жыць не паводле сучасных, часта скажоных, эгоістычных прынцыпаў і паводзінаў, а паводле Еўхарыстыі. Няхай гэты дзень абудзіць у нас веру, надзею і любоў, а пастаянная прага Еўхарыстыі няхай прывядзе нас да глыбокага навяртання,
каб мы, дзякуючы нашаму збаўцу, станавіліся для бліжніх хлебам, суцяшэннем і надзеяй, каб стараліся наталіць гэты свет пасілкам любові і веры, адважным сведчаннем нашай веры. Сёння, дзякуючы Найсвяцейшай Тройцы за атрыманыя ласкі 35 гадоў адраджэння касцёльных структур на нашай беларускай зямлі і нашай веры, асабліва просім усімагутнага Бога аб яго літасці і міласэрнасці для нас і для ўсяго свету. Пакорна просім ласкі Божага спакою. Няхай Езус Христус, той, хто сам ёсць спакоем, напоўніць ім нашу зямлю і нашыя сэрцы. Дзякуем Табе, наш Пан і Збаўца, за Тваю эўхарыстычную прысутнасць у свеце. На мужнае сведчанне веры і нагоднае жыццё паводле Эўхарыстыі шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, доброму Богу представим наши супольные молитвы и просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб з Эўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў і прэзбітэраў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Христус няспынна ўмацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Просім Божа. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Христом, прысутным у Найсвяцейшым сакраменце. Цябе просім. Просім Божага благаслаўлення дару Духа Святога падчас здачы экзаменаў для Антона. Цябе просім. Даручаем доброму Богу нашых памерлых, Сергея Закрэўскага ў 30-й дзень пасля смерці, усіх памерлых сям'і Закрэўскіх,
а таксама памерлых Мар'яна, Еву Ашмянскіх, Цябе просім. Добры Боже, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Наш Пан, хліб небесний, між нами живе, Ён сонним надію і радость дає, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дає собі дар. Наш Пан добрий пастир, притулок слави, дає літостиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль і всьому роз'ясняє надії світло. Наш Пан милосердный, Он любит свой люд, промить с неба шле у долину покут, шляхи человеку, как тут осветлять, у сердцах по небу духом обучать. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Просім Цябе, Пане наш Божа, адары Твой касцёл еднасцю і супакоем, знакам якіх з'яўляецца гэтая ахвяра. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святой Отче ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення. А нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорам анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осадна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягвали. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, біскупам Юрыем, біскупам Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває во мне, і я у їм. Вітай, спашитку, у яким укритий землі і неба, вічний Смотритель. Вітай тобою, що долго чистольний, врагу спатолить. Вітай, криниця, добрині могутній, сам Бог сусвіту у тобі присутний. Ти для всіх вірних знак мудрості Божої, вічної пригожий. Вітай, манна, що з небес падає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, ночуйте, смотрите, ліпший у світі. Вітай, одрива з величного раю, плод стябі повний, в соках життя дайних. Хто плод скоштує, той смерті так близькой не забоїться. Вітай, одина наших серцях радость, для бідних душам дивная ласкавость. Сьогодні тобі наші сльози шукають, прагнуть, жадають. Господи, я не варты, когда мяне войшов. Ты своим словом душу обновишь, мяне вратуешь знов. Тело и кровь покину, но грешным спаши.
свой кожний, я в Твоей ласце жив. Дай же мне, Боже, как день свой кожний, я в Твоей ласце жив. Только Тебе хочу я тут на земле служить, а потом вечно в небе беспечно с Тобою, Христе, жить. Духом Святым и Словом Божьим меня учи. Вяди в ладару наш шлях свой правый, кожный мой крок и чи. Вяди в ладару наш шлях свой правый, кожный мой крок и чи. Молимся. Пане Езу, учини ласкава, каб мы ў вечнасці радаваліся поўным удзелам у боскім жыцці, якое ў сакраменце Твайго найсвяцейшага цела і крыві на зямлі нам прадвяшчаеш, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Хочацца яшчэ нагадаць, што ў нядзелю будзе эўхарыстычная працэсія, народная назва працэсія Божага цела. У 10 гадзін імша у касцёле ў Новым Свержні і затым працэсія вырушыць сюды ў Стоўбцах. Па яе заканчэнні ў Стоўбцах будзе святая імша. Святы Арханёле Міхале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спокусов і пасад злого духа. Покорно просим, няхай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які нас у душу снують по світі. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Няхай Бог спашле вам усялякае нябеснае благаслаўленне, каб вы заўжды былі чыстымі і святымі перад Яго абліччам. Няхай шчодра выяўляе ў вас багацце сваёй славы, вучыць словам праўды, асвятляе Евангелем збаўлення і ўмацоўвае ў братняй любові. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Пану Богу. Побіяні наш чудотворця, став пічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Побіяні наш чудотворця, став пічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Побіяні наш чудотворця, став пічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сирот братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки і хвали алтара слугу Твоєго Айца Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь.
Господи.